Чаму Лукашенко накінуўся на сваіх паплечнікаў? Якая валютная анамалія назіраецца ў Беларусі, а таксама якая трагедыя здарылася ў мінскім парку? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко нечакана раскрытыкаваў сваіх найбліжэйшых паплечнікаў і насмяшыў вядомага персанажа. Учора ўвечары ў Астане кіраўнік Беларусі выступіў на еўразійскім эканамічным форуме, і яго прамова была прысвечаная штучнаму інтэлекту. У яе пачатку Лукашенко вырашыў нагадаць усім пра сваю адукацыю і нясціпла заявіў, што ў нашай краіне тэмай штучнага інтэлекту займаюцца ажно сярэдзіны 60-х. Пусть это не покажется нравоучением, но учтите, что я по своей первой профессии учитель, и всегда любую лекцию, любой урок, как преподаватель, я начинал с азов. Понятие искусственный интеллект уже более 70 лет. То есть это не нововведение сегодняшнего дня. И в Беларуси системная работа над данной темой идет с середины 60-х годов, еще со времен создания Института технической кибернетики в Минске. Міма гэтых сенсацыйных словаў не змог прайсці корэспандэнт расійскай газеты «Камерсант» Андрэй Калеснікаў, які часта ў іранічнай манеры апісвае дзейнасць кіраўніка Беларусі. Ён напісаў, што ад самага пачатку рыхтаваўся да таго, што Лукашенко назаве Беларусь радзімай штучнага інтэлекту, а сябе самога інаватарам IT-сферы. І ў выніку ён меў рацыю. Я не являюсь ретроградом. Первые IT-парки в СНГ появились в Беларуси с моей подачи. Я много слушал лекции американцев, китайцев на эту тему, но тем не менее я всегда предостерегаю от излишеств. Лукашенко з заўважным трэмарам галавы быццам школьны настаўнік грузіў слухачоў рознымі складанымі тэрмінамі і параўнаў гэта з вывучэннем кітайскай мовы. Так, ён зрабіў нечаканы рэверанс у бок адначасова і кіраўніка Кітая Сі Цзіньпіна і прэзідэнта Казахстана Касым-Жомарта Токаева, а таксама пахваліўся поспехамі свайго малодшага сына. Знаете, вспоминаю фразу, сказанную на каком-то семейном ужине у Си Цзиньпина с моим младшим сыном, как раз, который закончит Пекинский университет, я уже Владимиру Путину об этом говорил. Язык изучать надо, китайский язык, и он крылатую фразу сказал, которую помню до сих пор, и Касым Ока подтвердит это, потому что хорошо знает китайский язык. Китайский язык не надо бояться изучать. Точно так и некоторые боятся этого искусственного интеллекта, особенно, когда о нем говорят, боятся особенно люди старшего поколения. Але нягледзячы на рабатызацыю ўсяго на свеце і ўкараненне штучнага інтэлекту, Лукашенко ўпэўнены, што сучасныя тэхналогіі не змогуць замяніць жывога чалавека. Імаверна, тут ён намякнуў на самога сябе, бо за 30 гадоў яму так і не знайшлося замены. Журналіст Калеснікаў у сваю чаргу з'едліва заўважыў, што Лукашенко і не такіх перажываў. Ну а ў пятніцу перад самітам Еўразійскага эканамічнага саюзу Лукашенко сустрэўся з віцэ-прэзідэнтам Кубы, які таксама даехаў да Астаны. Гэтая лацінаамерыканская краіна цяпер знаходзіцца ў энергетычнай блакадзе з боку Злучаных Штатаў, а адной з нешматлікіх краін, якія яе падтрымліваюць, з'яўляецца Расія. Перад Лукашэнкам у гэтай гісторыі паўстаў цяжкі выбар. Пакуль жа выглядае, што паміж старэйшым братам Пуціным і новаспечаным сябрам Трампам ён абраў бок найбліжэйшага саюзніка. Вы должны знать, что друзей у вас в мире много, в том числе и Беларусь. И мы сегодня готовы для Кубы сделать все, на что мы способны и что позволяет обстановка. По крайней мере, то, о чем мы с вами договорились, уже подписаны не меморандумы о намерениях, а конкретные контракты, мы свято будем исполнять. Падчас публічнай часткі саміту Лукашенко вельмі нечакана пачаў крытыкаваць Еўразійскі эканамічны саюз. На яго думку, працу арганізацыі трэба актывізаваць, інакш усё ператворыцца ў пустую балбатню. Нам надо сделать в ближайшее время решительный шаг в реализации основных идей, которые мы наметили в рамках Евразийского экономического союза. Если мы это не сделаем, а сейчас надо делать быстро, потому что время такое,
Надо ускоряться, надо сделать это быстро. Не сделаем, привлекательность нашего союза будет стремиться к нулю, чтобы даже члены нынешнего Евразийского союза не думали о том, что где-то там будет лучше, но не у нас. В этом направлении нам надо немало сделать. Не сделаем, превратимся в прозаседавшихся, как Маяковский говорил, и будем заниматься обычной говорильней. Акрамя таго, Лукашенко намякнуў, што каб зрабіць саюз эфектыўным, кожнай краіне-удзельніцы, у першую чаргу Расіі, трэба пайсці на нейкія саступкі. У якасці прыкладу ён прывёў гісторыю з утылізацыйнымі зборамі, якія трэба выплочваць пры куплі аўтамабіляў. Каждый закрылся так, что даже мышь не проскочит. Ставки утилизационных сборов скоро превысят стоимость самих машин. Я говорю про наш союз. Зачем мы это делаем? О каком союзе можно говорить? Што тычыцца публічнай крытыкі Нікола Пашыняна, то Лукашенко ніяк яе не каментаваў. Таксама ён не выказваўся па тэме Арменіі і яе патэнцыйнага выхаду з ЕАЭС. Але ж на ўсякі выпадак перад адлётам дадому Лукашенко ў чарговы раз перагаварыў з Владзімірам Пуціным тэт-а-тэт. Ну а журналістам Лукашенко заявіў, што хутка ў Мінск прыедзе давераная асоба прэзідэнта Францыі, і на гэтым нібыта настаяў асабіста Эммануэль Макрон. Единственное, он меня попросил. Я говорю, слушай, мы с тобой разговариваем, это практически открытая связь. О чем мы можем с тобой поговорить? После Еревана в Москву ты не приехал, в Минск ты не приехал. О чем говорит? Он мне говорит, господин президент, вы можете принять мое доверенное лицо и с ним поговорить, и чтобы он приехал и мне все это изложил. Я говорю, пожалуйста, если ты боишься в Минск прилететь, присылай свое доверенное лицо. Днями буквально, понедельник, вторник, не помню, этот человек будет здесь, не хочу называть его фамилию, он назвал координаты, и мы с ним серьезно поговорим. Это его человек, абсолютно доверенный, он в теме, и я ему выскажу детально все проблемы, которые существуют. У Беларусі сталі назіраць дзіўную валютную анамалію. Тое, што банкі прадаюць даляры і еўра крыху даражэй за курс Нацыянальнага банка, а купляюць танней, з'яўляецца справай звыклай і зразумелай. На гэтых розніцах фінансавыя установы зарабляюць, і ў гэтым няма нічога надзвычайнага. Аднак сярэдзіны мая сітуацыя змянілася. Валюта ў абменніках стала заўважна даражэйшай, чым у Нацыянальным банку, і ў канцы месяца розніца толькі павялічылася. Так, сённяшні афіцыйны курс даляра склаў 2 рублі 76 копеек, але банкі не прадаюць амерыканскую валюту танней за 2 рублі і 87 копеек. Ну а некаторыя нават гатовыя набываць даляры ў насельніцтва па курсе вышэйшым за Нацыянальны банк. Розніца ўжо амаль дасягнула 5%. Гэтая тэндэнцыя можа сведчыць пра тое, што банкі не давяраюць надзвычайна нізкаму афіцыйнаму курсу, і ён не адпавядае рэальнаму кошту валюты. Але што з гэтага звычайным людзям і бізнесу? Дробныя прадпрымальнікі, якія мяняюць грошы ў абменніку, а не праз біржу, могуць крыху падзарабіць, а простыя грамадзяне могуць атрымаць выгаду, напрыклад, падчас аплаты мыта. Аўтамабілі размытніваюцца па фіксаванай стаўцы ў еўра, але ж плаціць трэба беларускімі рублямі па курсе Нацыянальнага банка, і на гэтых курсавых розніцах можна добра сэканоміць. Страшная бяда адбылася ў Мінску. Учора раніцай на тэрыторыі зоны адпачынку Даліна Казак у раёне Курасоўшчына знайшлі нежывой 9-класніцу суседняй школы. Напярэдадні яна сышла з дому і зрабіла сабе смерць проста ў парку. У чым прычына трагедыі, не ведае ніхто. Знаёмыя характарызуюць школьніцу як ціхую і мілую дзяўчыну з добрай сям'і, а бацькі запэўніваюць, што ніякага булінгу ў школе не было і станоўча апісваюць класную кіраўніцу. Некаторыя людзі выказваюць здагадкі, што трагедыя ускосна можа быць звязаная з экзаменамі. Дзяўчына старанна рыхтавалася да іх і за дзень да трагедыі была на кансультацыі ў школе. У Беларусь можа прыехаць яшчэ адзін нечаканы госць. Прэм'ер-міністр Славакіі Роберт Фіца падзяліўся сваімі планамі, якія тычацца знешняй палітыкі. Ён збіраецца наведаць Францыю на гадавіну адкрыцця другога фронту, злятаць у Злучаныя Штаты на святкаванне 250-годдзя незалежнасці, а таксама прыехаць у Польшчу 1 верасня, у дзень пачатку Другой сусветнай вайны. Ну і акрамя таго, Фіца разглядае магчымасць наведаць 22 чэрвеня мерапрыемствы ў Брэсце,
з нагоды 85-годдзя нападу нацысцкай Германіі на Савецкі Саюз. Разнастайнасць сваіх планаў кіраўнік Славакіі тлумачыць тым, што ён адзіны палітык у Еўрасаюзе, хто адначасова вядзе дыялог і з Расіяй, і з Украінай. Калі Роберт Фіца даедзе да Беларусі, то гэта будзе першы візіт высокага еўрапейскага палітыка да Лукашэнкі за 6 гадоў. У чэрвені 2020 года ў Мінск прылятаў прэм'ер-міністр Венгрыі Віктор Орбан, і пасля гэтага кіраўнік Беларусі апынуўся ў палітычнай ізаляцыі. Фермер хацеў забіць свінню, але ледзь не застрэліў свайго сына. У Касцюковіцкім раёне пракуратура завяла крымінальную справу за прычыненне цяжкіх цялесных пашкоджанняў па неасцярожнасці, а падазраваным аказаўся мясцовы фермер. Мужчына хацеў забіць хатнюю свінню, але ж не знайшоў лепшага спосабу, чым зрабіць гэта пры дапамозе агнястрэльнай зброі. Яна, дарэчы, не была афіцыйна зарэгістраваная, і ў выніку мужчына выпадкова стрэліў у бок сына. 15-гадовы падлетак атрымаў раненне жывата і быў шпіталізаваны, а яго бацьку цяпер пагражае вялікі штраф альбо 2 гады хіміі. За палітыку асудзілі маладую дзяўчыну з Пінска. Яна вучылася ў Польшчы, але трапіла за краты пасля вяртання на радзіму. У 21 годзе Яна Галімская скончыла школу і паступіла ва ўніверсітэт у Кракаве. Ці паспела дзяўчына скончыць навучанне, невядома, але ў другой палове мінулага года яна прыехала ў Беларусь і апынулася ў СІЗА. 21гадовую Галімскую асудзілі за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Падрабязнасці справы і дакладны прысуд невядомыя, але дзяўчыне прысудзілі хатнюю хімію. Цяпер Яна Галімская спрабуе зарабляць як рэпетытарка. Дзяўчына выкладае польскую і беларускую мовы. Вялікую суму на рэабілітацыю Аляксандра Міленкевіча сабралі за лічаныя дні. У лістападзе мінулага года экс-кандыдат у прэзідэнты Беларусі перанёс цяжкую аперацыю па выдаленні тромба шыйнай артэрыі. Яна прайшла з ускладненнямі. 3 тыдні Міленкевіч правёў у рэанімацыі, а цяпер у яго не працуе левая рука і дрэнна слухаюцца ногі. На гэтым тыдні сям'я Аляксандра Міленкевіча абвясціла збор на яго рэабілітацыю, і патрэбную суму ў 30 000 еўра сабралі за 3 дні. Цяпер жонка палітыка Інна Кулей у сацыяльных сетках падзякавала ўсім, хто данаціў і падтрымліваў. Яна паабяцала падрабязна расказаць пра тое, як Міленкевіч вяртаецца да актыўнага жыцця. Пасля розгаласу ў Мінску адмянілі яшчэ адзін фестываль. На мінулым тыдні стала вядома пра адмену свята агню, якое павінна было прайсці ў сталічным заапарку. Аднак калі людзі пачалі масава пісаць пра тое, што падобнае мерапрыемства можа нашкодзіць жывёлам, яго адмянілі, а арганізатары абяцалі назваць новую дату, але пакуль што гэтага так і не адбылося. Ну а ў гэтыя выхадныя ў Мінску павінны былі прайсці велакарнавал Viva Rover і вялікі канцэрт на пляцоўцы каля палаца спорту. Але і гэтыя мерапрыемствы не адбудуцца. Папярэдне праз неспрыяльныя умовы надвор'я іх перанеслі на тыдзень. Але, як паспелі заўважыць у сацыяльных сетках, канцэрт каля палаца спорту павінен быў адбыцца ў чарговую гадавіну трагедыі на Нямізе. У 1999 годзе падчас піўнога фестывалю амаль на тым жа самым месцы пачалася залева з градам, і вялікі натоўп хлынуў у пераход станцыі метро. І тады ў цісканіне загінулі 53 чалавекі. Выглядае, што сталічныя ўлады адрэагавалі на негатыў у сацыяльных сетках і, скарыстаўшыся прагнозам надвор'я і папярэджаннем ад МНС, проста перанеслі мерапрыемствы з жалобнай даты на іншую. Беларуская чыгунка шукае супрацоўнікаў з Непала і Пакістана. Мову не патрабуюць, але на такія заробкі ніхто ехаць не хоча. Супольнасць беларускіх чыгуначнікаў апублікавала ліст мінскага аддзялення чыгункі, які быў накіраваны на адрас адной з фірм-пасярэдніц, якая займаецца прывозам працоўных мігрантаў з Азіі. У беларускай чыгунцы шукаюць работнікаў на вакансіі, якія не патрабуюць высокай кваліфікацыі і ведання рускай мовы. Гэта манцёры пуцей, станцыйныя рабочыя і прыбіральшчыкі рухомага складу. Усяго мінскаму аддзяленню трэба 36 чалавек. Ім гатовыя плаціць усяго 950-980 беларускіх рублёў. У сваю чаргу кампанія-пасярэднік у лісце ў адказ адзначыла, што за такія грошы ніхто не пагодзіцца ехаць у Беларусь, бо проста няма ніякай матывацыі. У сваю чаргу фірма прапанавала іншыя умовы. З Непала і Пакістана ў Беларусь гатовыя ехаць, калі ёсць магчымасць зарабляць не менш за 1500 рублёў чыстымі на рукі, а таксама атрымліваць даплаты за звышурочную працу. Вось такія навіны пятніцы.
Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.